Усім прывітанне яшчэ раз працягваем наш стрым са студыі Еўрарадыё ў Варшаве, працягваем абмяркоўваць найперш гэтую тэму мігранцкага крызісу, супрацьстаяння на беларуска-польскай мяжы, але зараз паспрабуем паглядзець на ўсю гэтую сітуацыю, я не ведаю, з вышыні праз прызму духоўнасці, душы, рэлігіі, салідарнасці і гэтак далей, таму што у нас у студыі ксёндз Вячеслав Барок. Добрый день, спадар Вячеслав. Добрый день. Спадар Вячеслав, я адмыслова адкрыў ваш допіс у Фейсбуку, і вы самі прыгадваеце, што яшчэ месяцы 3 таму казалі, можна сказать, прадказвалі магчымасць, верагоднасць гэтага мігранцкага крызісу, і тады вы сказалі, я працытую, што феномен бежанцаў станецца пэўным сігналам СОС і шансам на выратаванне краіны. Сігнал СОС зразумела, а шанец на выратаванне краіны, у чым ён? Не сакрэт, што ў Беларусі сёння велізарнейшы палітычны крызіс. Гэты палітычны крызіс перарастае ў крызіс, можна сказаць, гуманітарны. І я перакананы, што гэтая праблема, якая была раней унутрана беларуская, яна даўно выйшла па-за межы Беларусі. А ў сувязі з тым, што калі яна выйшла па-за межы Беларусі і ў ёй прымаюць удзел іншыя таксама сілы, не толькі беларускія унутраныя, але і вонкавыя, то гэта значыць, што каб вырашыць праблему беларускага грамадства, палітычны крызіс, трэба дапамога міжнароднай супольнасці. Але разам з тым, калі я кажу, што гэта дапамога патрэбна, усё ж таки можам канстатаваць, што праблемы беларускай прысвячаецца неналежная увага. Ані з боку міжнароднай супольнасці, ані з боку сусветных рэлігійных арганізацый. Дзякуй Богу, што ёсць пэўныя галасы з розных канфесій адносна гэтай праблемы, але гэтага ўсцяж мала. І даўжэйшы час, як бы там то не было, усё ж таки недастатковы свет звяртаў увагу на тысячы і тысячы людзей, якія маюць сапраўды праблемы ў Беларусі, якія сядзяць за кратамі, якіх сёння катуюць, якія сёння марылі быць на волі, убачыць неба, але, на жаль, гэта немагчыма. І вось, калі я кажу аб тым, што гэта шанец на выратаванне Беларусі, можна спадзявацца, што дзякуючы гэтым мігрантам увага зноў ж такі будзе скіравана на Беларусь, і ўсё ж такі можа ўрэшце усе пратруць сабе вочы і убачыць, што нават тыя мігранты, якія ўцякаюць ці з Іраку, ці яшчэ з тых краінаў, як Сірыя, ці яшчэ дзе адбываюцца ваенныя дзеянні, якія ўцякаюць ад вайны, калі яны прыязджаюць на Беларусь, яны не просяць паратунку ў нас, у нашай краіне, у Беларусі. А гэта значыць, што Беларусь не ёсць іхнай мэтай выратавання. Такое шчасце яны маюць у сябе дома таксама. І дзякуючы гэтаму можа увесь свет пратрэ вочы і убачыць рэальныя праблемы Беларусі. Можа, яны не ведаюць, ад якога шчасця яны адмаўляюцца. Нам зараз тут кажуць, яны едуць праз Беларусь, і тут как бы сюды, таму што яны ўвогуле не ведаюць, што тут адбываецца, як прозвішча гэтага кіраўніка Беларусі Лукашэнкі, хто ён такі, што тут у вас адбываецца. Дык калі яны гэтага не ведаюць, калі яны не пагуглілі, якім маршрутам і праз якую краіну яны будуць ехаць, і што тут адбываецца, дык яны і не ведаюць, што прыехалі сюды, кулі над галавой не свісцяць, бомбы на галаву не валяцца, сацыяльна арыентаваная краіна, якой зайздросцяць, па словах прапагандыстаў, усе наўкол. Заставайцеся. Дык гэта яны ведаюць, што тут заставацца как-то нам не очень хочется. Да, ведаюць. Ведаюць. І мы не можам прымусіць іх пазастацца ў нас на Беларусі. Сапраўды, яны маюць таксама права выбраць сабе краіну пад сонцам, якая лепш ім падабаецца.
абы толькі каб гэта легальна рабілася, но гэта ўжо іншае ёсць пытанне. Тым не менш, ведаеце, я прыгадаў такую показку яшчэ з дзяцінства, там калі там бабуля моя любіла казаць, там я казаў, а чаму вот майму брату вот гэта, а мне вот гэта? Яна казала, Бог няроўна дзеліць. Так вот, можа, тут таксама такая сітуацыя, Бог няроўна падзяліў, уся ўвага зараз мігрантаў, а тое, што адбываецца ў беларускіх турмах, што адбываецца з беларускім народам, што гэтыя рэпрэсіі, катаванні, палітвязні, колькі іх ужо 860 зараз, здаецца. Ну, гэта толькі тых, которых прызналі, а которых не прызналі яшчэ ж тысяча. Безумоўна, тут я не скажу нічога. І да іх увагі ніякай. Да, свет зараз зноўку там кажа пра Беларусь, але не з нагоды чарговых там катаванняў, прысудаў, якія і сёння працягваюцца, а з нагоды мігрантаў. Ну так, з нагоды мігрантаў кажуць, і, безумоўна, немагчыма адразу націскі памяняць у рыторыцы ці то палітычных дзеячаў, ці таксама царкоўных дзеячаў, але разам з тым усё грамчэй гучаць таксама галасы, што мы бачым крызіс на мяжы мігранцкі, але мы разумеем таксама, які ёсць палітычны крызіс у Беларусі. І гэта, дзякуй Богу, што усё часцей можна пачуць не толькі ад палітычных дзеячаў, але таксама і ад царкоўных іерархаў таксама. Напрыклад, нунцый апостальскі ў Беларусі з нагоды мігрантаў, з нагоды гэтага крызісу казаў таксама аб тым, што ў Беларусі ёсць палітычны таксама крызіс. Калі выказваўся пра праблему мігрантаў іерарх касцельны ў Польшчы, архібіскуп Станіслаў Гандэцкі, старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў, ён таксама прызнаў, што мігранты яны дапамогі патрабуюць, але яны ёсць ахвярамі крымінальнай дзейнасці, гандлю людзьмі. Гэта не ёсць даслоўная цытата, але вось акурат гэтая думка праскальзывае ў афіцыйнай пазіцыі касцёла каталіцкага ў Польшчы. І можна, дзякуючы гэтаму, меркаваць, што стаўленне міжнароднай супольнасці ў адносінах да Беларусі мяняецца, і дзякуючы мігрантам усё ж такі будзе звернута большая ўвага на тых людзей, якія сядзяць за кратамі ў сённяшні час. Такім чынам можна сказаць, што дастаткова адэкватна адрэагавалі на сітуацыю іерархі. Ведаеце, ці дастаткова адэкватна, гэта заўсёды можна задаваць пытанне. Ну і хацелася б, канешне, каб гэтая пазіцыя касцёла каталіцкага была больш зразумелая для ўсіх нас, каб мы тое, што чуем, каб пасля не было так, што хтосьці яшчэ вымушаны каментаваць і казаць, што ж на ўвазе думалі тыя альбо іншыя іерархі, калі вось выказваліся. А таму ўсё ж такі я лічу, што недастаткова яшчэ прагучаў ясна голас касцёла каталіцкага у справе мігрантаў, вось, і таксама у вырашэнні праблемы. Дзякуй Богу, што мы бачым гэтых людзей, якія таксама на мяжы нібыта вось церпюць, яны сапраўды патрабуюць дапамогі, таму што яны сталіся ахвярамі гандлю людскога, імі гандлююць, яны сталіся ў нейкім сэнсе закладнікамі сітуацыі. Вось, і дзякуй Богу, што іхныя праблемы бачым, але я лічу, што недастаткова робіцца намаганняў дзеля таго, каб вырашыць праблемы мігрантаў. Вельмі лёгка сарганізаваць збор грашэй, так як было зроблена. І гэта таксама дзякуй Богу, што збіраюцца фінансы, збіраюцца матэрыяльныя сродкі дапамогі. Але ў мяне пытанне, як вось гэтыя фінансы зараз, которые былі сабраны таксама ў касцёле каталіцкім у нядзелю, як з іх зрабіць дапамогу? Ці гэтыя грошы будуць наяўнымі раздаваць мігрантам, тым, которые на мяжы? Пытанне, як дапамагчы? Бо гэта пытанне вельмі такое
это вострае, бо мала сабраць грошы. Напрыклад, Карытас з Польшчы пры касцёле прызначыў на мігрантаў каля 1 мільёна злотых. Гэтыя грошы як бы прызначаныя, выдатканыя, а дапамогі рэальнай ім няма, таму што мігранты ўсё ж такі на тэрыторыі Беларусі у большасці. У Польшы ніхто з іх не хоча быць. І вось пытанне, вось гэтыя грошы ёсць, як бы рух зроблены, но але мігрантам ад гэтага гэта не лепш. Людзі і далей ціснуцца, б'юцца за гэты хлеб, які раскідваюць на мяжы вайскоўцы беларускія. А таму як бы я лічу, што ўсё ж такі касцёл павінен задаваць пытанне не толькі тое, як уратаваць жыццё в сённяшні час і дапамагчы, але як ліквідаваць прычыны паўстання гэтага крызісу. І на маю думку, насамрэч, усе гэтыя праблемы людскія прадказальныя. Я думаю, што не трэба быць вялікім прарокам, каб разумець, што тое, што сёння адбываецца, гэта было прадказальна 3 месяцы таму назад. Толькі тады, 3 месяцы таму назад, ніхто не задаваў сабе такога пытання, як это дапамагчы. А каб хацелі дапамагчы па-сапраўднаму, то ўжо былі прадстаўнікі касцёлаў, цэркваў у аэрапарту Мінска з інфармацыйнымі табліцамі, каб усе расказалі, што чакае ў Беларусі тых мігрантаў, якія прыехалі. А каб хацелі яшчэ больш эфектыўна дапамагчы, то дэлегацыі пад касцёлаў бы паляцелі б таксама ў той самы Ірак і у аэрапарту пры тых турфірмах, якія легальна прадавалі тур-паездкі ў Беларусь, таксама казалі б, што гэта гандаль, што вы грошы плоціце вялікія, але вы ведаеце, што чакае вас. Але ж гэтага чамусьці не было. І пытанне, чаму не было гэтага? Гэта пытанне каму вот зараз? А вось гэта пытанне для ўсіх тых, хто слухае. Вот чаму не было, калі разуменне было 3 месяца таму, што да гэтага ўсё дойдзе, не з'явіліся місіянеры, не з'явіліся, якія, як вы кажаце, паехалі по Ірак, стаялі каля гэтых турагенцтваў умоўна. Не з'явіліся, і ў гэтым ёсць праблема. І таму вось хацелася б, каб гэта было. А гэта ўсё прадказальна, толькі няма такой палітычнай волі ў вырашэнні беларускага крызісу. Няма гэтай волі. Давайте паглядзім яшчэ на сітуацыю з хрысціянскага пункту гледжання. Вось вы кажаце, што да, ёсць у чалавека там прага да лепшага жыцця, і ў прынцыпе яна зразумелая. Але калі чалавек да гэтага лепшага жыцця ідзе праз ламанне мяжы, праз супрацьстаянне з памежнікамі, праз закідванне іх нейкімі камянямі, бярвёнамі і гэтак далей. Вось з пункту гледжання хрысціянскай маралі. Гэта нармальна? Каб ацаніць з пункту гледжання хрысціянскай маралі, трэба адназначна ведаць, у якіх умовах і пры якіх абставінах адбываецца той ці іншы таксама учынак. І вось калі мы бачым чалавека агрэсіўнага на мяжы, мігранта, які атакуе польскую мяжу, трэба задаваць пытанне, чаму гэта робіць ён. Вось, і ведаеце, каб адказаць на гэтае пытанне, трэба кожны выпадак разглядаць індывідуальна, ну і разумець, калі чалавек некалькі сутак прабывае ў холадзе, калі ён галодны, калі, быць можа, ягоныя блізкія амаль што паміраюць на мяжы, калі не пускаюць яго, не вярнуцца ў Беларусь, не перайсці мяжу, ён, як гэты загнаная жывёла, як гэты звер, ён пачынае кусацца. І там працуюць уже іншыя прынцыпы. І ці можна гэтага чалавека за тое, што ён стаў закладнікам сітуацыі, вінаваціць у тым, што ён спрабуе сёння выратаваць жыццё. Вось за гэты ўчынак яго абвінаваціць асабіста ў мяне язык не можа павярнуцца. Але разам з тым, калі ён прыехаў на Беларусь,
шукаючы, так бы мовіць, такой вось халявы, да, халявы такой умоўнай, ён думаў, што вось заплаціць ці пару тысяч, ці можа 10 тысяч гэтых даляраў за білет у шчасце, но то, конечно, у гэтым ён вінаваты. Таму што шчасце не купіш ні за 2000, не за 10 тысяч. І вось за гэты крок ён адказнасць панясе. Але вось тады ўжо, калі ён стаў падмануты, і калі ён себе неадэкватна на мяжы паводзіць, усё ж такі большую адказнасць за ягоную агрэсію і за тое, што ён кідаюць камяні, панясе той, хто стаў прычынай гэтага вось крызісу. Якія былі ў вас пачуцці, калі вы бачылі, там, скажем, відэо ці здымкі, калі на гэты калючы дрот бацькі ішлі і неслі сваіх дзяцей наперадзе? Ведаеце, я вельмі крытычна адношуся нават да тых здымкаў, якія з мяжы паходзяць, да, вельмі вось крытычна. І шмат здымкаў пастановачных, гэта як бы, незразумелых. Шмат здымкаў сапраўды зроблены на камеру і выкарыстоўваюць іх ці той, ці, быць можа, іншы бок. На мяжы сапраўды адбываецца вайна, і мы гэта разумеем. І кожны бок імкнецца сябе паказаць у лепшым святле, а хтосьці імкнецца іншага ў горшым. Вось. І таму цяжка за канкрэтна нейкія здымкі адказваць, і якія пачуцці ўзнікаюць. У мяне першае, што ўзнікала, такое пытанне: калі будзе пакараны той, хто давёў да гэтага вось крызіса? Вось мне б таксама хацелася пачуць адказ на гэтае пытанне, але я думаю, што мы з вами пакуль яго не можам даць. Хацелася б, каб гэтае пытанне задавалі тыя, хто маюць уладу. Ці гэта палітыкі, ці таксама лідары царкоўныя іерархі, якія апошнім часам вельмі шмат робяць адозваў адносна гэтай вось праблемы. Хацелася б, каб адозвы рабіліся не па факту праблемаў, але толькі каб задалі пытанне, што ёсць прычынай гэтага. Вы пішаце: беларускае грамадства неталерантнае да мігрантаў, гэта непакоіць і засмучае. Як там у Бібліі напісана: палюбі бліжняга свайго як самога сябе? Але ж это бліжняга, а гэта нейкія далёкія людзі, нам чужыя. Ведаеце, пра далёкіх людзей і чужых таксама Бог мае вельмі яснае і дакладнае прыказанне. У Другозаконні чытаем зварот Бога да народу абранага, што самі бежанцамі былі, і вось вы таксама шануеце бежанцаў, любіце бежанцаў. А таму прыняць бежанца — гэта абавязак чалавека кожнага. Гэта вось, калі па-біблійнаму казаць, то ўсё ж такі вось гэты бежанец ёсць таксама бліжнім тваім, і тут няма па-іншаму. І касцёл каталіцкі таксама, базуючы на мудрасці Слова Божага у сацыяльным навучанні, таксама кажа вельмі дакладна і проста: касцёл разам з мігрантамі. У параграфе 505 у кампендыі сацыяльнага вучэння касцёла каталіцкага ёсць гэтыя словы. А таму ўсё ж такі, калі хтосьці лічыць сябе хрысціянінам, а тым больш католікам, ён павінен перагледзець свае адносіны да мігрантаў, якія ёсць у Беларусі. Але разам з тым, усё ж такі розныя апытанні, ці то сярод аўдыторыі хрысціянскай, ці ўвогуле у грамадстве беларускім. Вось такія сацыяльныя пытанні паказваюць, што стаўленне да мігрантаў негатыўнае ёсць, і гэта сапраўды непакоіць. Я не кажу, што вось кожны з нас сёння, кожны з беларусаў павінен сёння аддаць сваё апошняе і ўсё перадаць у Карытас, ці там прафінансаваць чарговаму мігранту білет і купіць яму візу, да? Не пра гэта Біблія кажа, але трэба адрозніць вось гэта стаўленне чалавека, быць можа, пэўную хітрасць чалавека, які прыязджае
нахабнасць, быць можа, у некаторых і гэта ёсць, да? Але з іншага боку, калі чалавек стаў закладнікам, калі ён стаіць паміж калючым дротам і беларускімі войскамі, вось такому чалавеку мы павінны выказаць сваю салідарнасць, мы павінны з ім як бы быць салідарнымі і па магчымасці імкнуцца дапамагчы. А ў беларускім грамадстве у большасці гэтага няма. Маўляў, усе кажуць, яны вінаваты самі і ўсё. Ну то што, калі вінават сам, калі яго абманулі гэтага чалавека, то што, ён перастае чалавекам быць? Не, яму таксама дапамагчы трэба, але настолькі, наколькі можна. Я не кажу, што трэба дапамагчы вось мяжу перайсці. Не, ну але звярніцеся той, хто можа, да каго можа, да, дзеля таго, каб, быць можа, арганізаваць гэтыя рэйсы назад з Беларусі ў Багдад, адкуль яны праляселі. Вось. Некаторыя, я ўпэўнены, которые сёння на мяжы, яны б ужо хацелі вярнуцца да хаты. Вось, которые сталіся закладнікамі. Ну, такая ситуация, что не думаю, что нехта паслухаў бы нашага меркавання, што, маўляў, адпусціце іх вот назад у Ірак, бо... Ну, на жаль, таму што не для таго гэтых людзей прывязлі ў Беларусь, каб іх пасля вось так лёгка аддаць. Конечно, гэта хтосьці трактуе мігрантаў інструментальна, гэта прылада ваенных дзеянняў, гэта як бы, ну, прадмет гандлю. Вось. А чаму няма заяўленняў таксама з боку касцёла адносна вось гэтай праблемы? У мяне таксама няма вось адказу на гэтае пытанне, і я не магу адказаць. Ведаеце, вось неяк, відаць, такая духоўная і недзе біблейская погляд на ўсю гэтую сітуацыю не толькі у нас з вами. Я сёння абсалютна выпадкова побачыў пост Ганны Севярынец. Я просто працытую, мяне вельмі ўразіла яе словы. Нейкая просто казачная, біблейская нават канцэнтрацыя зла цяпер на нашай мяжы, чалавечай тупасці, сквапнасці, жорсткасці, прагі да халявы і нажывы, ненавісці да дзяцей, рабскай псіхалогіі, свінства, хамства, беззаконня, прычым ва ўсіх дарослых удзельніках, незалежна ад краіны паходжання, сканцэнтраваных на беларускай памежнай паласе. Не ведаю, ці было калісьці такое яшчэ на нашай зямлі, каб з усяго свету нашкраблі самага прыкрага і сыпанулі гэтак густа. Сапраўды, вот канцэнтрацыя зла, на ваш погляд, павялічваецца на зямлі беларускай? Так, зло ашчэрывае свае зубы, паказвае. І як бы нават той, хто раней не бачыў яго, сёння здольны гэта убачыць. Но, але мы разумеем, што чым бліжэй фіналу у гэтым супрацьстаянні паміж добром і злом, то тым больш ярчэй чорнае будзе станавіцца чорным, белае будзе станавіцца белым. Вось, і гэта як бы нармальны працэс. І калі не затрымацца на гэтым супрацьстаянні, калі вось сёння, калі той, хто мае, ну, ўсё ж такі веру ў Бога, але па-сапраўднаму веру ў Бога, давер да Бога. Не толькі хто мае пасаду, ці то у царкве, у касцёле, але той, хто мае веру ў Бога, хто верыць у тое, што Бог усемагутны і пераможа добро, калі вось гэтыя людзі, веруючыя, сёння не праявяць салідарнасць паміж сабою, то зло, я думаю, яшчэ большыя зубы свае ашчэрыць. І гэта яшчэ ўбачым. Я думаю, што калі вось сур'ёзна не ўспрыняць гэтага канфлікту і на мяжы беларускай, як ва ўсёй Беларусі, то можаць паліцца і кроў таксама. І значна большая. Я не хачу быць кепскім прарокам, але, на жаль, да гэтага пакуль што спланавана сітуацыя ідзе. А чаму гэта ідзе? Таму што добрыя людзі не хочуць рабіць добрае. Яны думаюць, што зло спыніцца само. Зло само ніколі не спыніцца. І вось каб гэтую канцэнтрацыю зла перамагчы, добрыя людзі павінны пачаць рабіць добро. Па-іншаму немагчыма зло перамагчы. Але ведаеце, вось просто такі
Ну камент прыклад, як пераважная большасць беларусаў думае. Беларусы самі зараз знаходзяцца ў становішчы не нашмат лепшым, чым гэтыя мігранты. Турмы перапоўненыя, масавыя рэпрэсіі і звальненні. У гэтай сітуацыі не вельмі так хочацца нянчыцца з гэтымі людзьмі. І вось гэта тыповая думка, якая скіравана на паразу і на тое, каб зло перамагала. Справа ў тым, што каб дабро перамагло, то тут не трэба быць занадта моцным. Тут не трэба мець невядома якія здольнасці, невядома якія рэсурсы. Дастаткова толькі быць сабой, быць чалавекам, і тады дабро пераможа. А тут вельмі важна, каб чалавек проста не быў эгаістам. А такое меркаванне, калі мы свае праблемы маем, нам таксама цяжка, мы таксама бедныя, што ж мы пра мігрантаў будзем думаць, калі самім цяжка. Але справа ў тым, што калі мы пачнем думаць таксама пра мігрантаў, ну, у адпаведным рэчышча. Я не кажу аб тым, што трэба ім свае грошы пералічваць на мяжу альбо вось адносіць памежнікам, няхай вось памежнікі пернясуць. Не, гэта абсурд, гэта не дапамога, гэта не ёсць салідарнасць з патрабуючым. Але калі мы будзем бачыць іншага чалавека, ягоныя патрэбы, калі будзем здольныя свой эгаізм пераступіць пра свой эгаізм і ўбачыць патрэбы іншага, вось тады дабро пераможа. Вы кажаце, калі веруючыя, сапраўды веруючыя людзі аб'яднаюцца, але глеючы на паводзіны я не ведаю, як іх назваць, сілавікоў, не сілавікоў з беларускага боку, у мяне такое адчуванне, што альбо веруючых людзей у Беларусі, ну вось, як там кажуць, засталося на 3 дні, альбо, я не ведаю, пад уплыў цемры так лёгка трапляюць людзі, вось так, калі так сябе паводзяць. Ну ладно, там мы прывыклі ўжо з жніўня мінулага года, як сябе паводзяць гэтыя так званыя губазікі. Але цяпер памежнікі, служба гэтая памежная, як яны там называюцца таксама, яшчэ спецыяльныя, сілавікі іншыя, усе астатнія. Зараз это страляніна над галавамі людзей. Што гэта, на ваш погляд? Всё ж таки недастаткова веруючых ці цемра так лёгка у душы закрадваецца? Цемра мае шмат спосабаў. Д'ябал не спіць, ён сапраўды, сатана дзейнічае. Бачыць, гэта сапраўды так. І магчымасці ў дзейнасці сатане ёсць шмат. Гэта, ведаеце, праўда. Праўда. Але ж актуальным таксама усцяж пазастанецца пытанне Месіі, Хрыста, Божага Сына, калі ён казаў: «Ці знойдзе сын чалавечы веру на зямлі, калі прыйдзе другі раз». А таму пра колькасць веруючых у грамадстве беларускім гэта пытанне вельмі актуальнае, да? Бо, бачыце, калі Абрагам гандліваўся з Богам, калі шукалі праведнікаў, колькі ў горадзе павінна быць, так не знашлося там аніводнага праведніка. Так што гэта пытанне старое як свет, колькі то веруючых. Але разам з тым, як бы не было моцнае зло і вялікая была цемра, хрысціянін не мае права падацца расчараванню і безвыхаднасці такой, што зло такое моцнае, то можа і мне тут ужо прыстасоўвацца неяк, каб выжыць у гэтым свеце. Гэта пройгрышны шлях. Перамога дабра будзе толькі тады, калі ўсё ж такі мы, веручы ў Господа, у Хрыста, я як святар, я ўвесь час кажу пра Бога, што вось веручы ў яго, Бог сам дасць нам перамогу. А мы толькі павінны паверыць. І ўсё, кропка. А колькі гэтых будзе веруючых? Дастаткова аднаго на ўсю Беларусь. І зло руне. Але трэба, каб гэта адзін сапраўды веручы ў Бога дазволіў пра сваё сэрца Богу дзейнічаць у свеце. Ну а пакуль што вось мы бачым, што шмат хто хацеў бы прыстасоўвацца і не хацеў бы дазволіць праз сябе быць такім правадніком Бога. Шкада. Слухайте,
зараз нават за Паўла Севярынца крыўдна стала. Не трэба. Ёсць шмат добрых людзей. Это нормально. Толькі, бачыце, з Паўлам Севярынцам ясна ўсё, тут няма ніякіх пытанняў. Якія пытанні? Але што, дык аднаго недастаткова тады атрымліваецца? Бачыце, ён, калі застанецца верным сваім перакананням, ён трапіць у валдарства Божае. Важна, каб толькі не ўпаў пасля гэтага моманту, да? А пакуль што ідзе добра, І дзякуй Богу, да? Яму Бог дасць. Але Бог усё ж такі ёсць міласэрным для кожнага з нас. У Беларусі павінен збавіцца не толькі Павел Севярынец, але Бог дае шанец і нам. Бог дае магчымасць убачыць гэтае зло такім чынам, што ўжо беспамылкова ўжо кожны прызнае, што зло ёсць злом. Трэба проста ад яго адвярнуцца. І гэта праяўленне зла, якое ў Беларусі сёння адбываецца, гэта канцэнтрацыя зла, гэта ёсць чарговы шанец для нас, каб мы ўжо без усялякіх масак, убачыўшы гэтае зло, каб мы ад яго адвярнуліся і ўсё ж такі пайшлі шляхам праўды, справядлівасці. Гэта проста для нас шанец. Добра, тады паслухаўшы вас, людзі з іншага боку падыходзяць да гэтага пытання нейкай дабрыні і дапамогі. Справа ў тым, што там цяжка адрозніць сапраўдных мігрантаў ад засланцаў, якія ідуць, каб сеяць зло. Як быць? І ці многа там тых мігрантаў, якім сапраўды патрэбная дапамога? Гэта пытанне. Ўсё ж такі шмат. Бачыце, самі ж мы казалі аб тым ужо ў размове гэтай, што там ёсць дзеці. Дзеці ўсё ж не вінаватыя. Прынамсі, пра дзяцей трэба думаць і іх нейкім чынам ратаваць. Ратуем дзяцей, давайце ратаваць бацькоў. Але давайце прапрацоўваць такія шляхі паратунку, якія будуць дзейснымі. Давайце спынімся ў гэтым збіранні грашэй непатрэбных, таму што гэта абсурд. Усе збіраюць грошы, а мігранты ёсць. Грошы не вырашаюць праблемы. Людзі, спыніцеся. Але давайце зададзём пытанне, як сапраўды гэтых людзей з гэтай мяжы вывесці. А потым трэба проста кожны выпадак індывідуальна. Ад гэтага ёсць шмат розных службаў. Няхай гэтыя службы працуюць. Калі мы з вами пазнаёміліся ўпершыню ў жніўні, там, здаецца, ці ў верасні 2020 года, ужо ад самай першай размовы вы расказвалі пра тое, што мы сталі сведкамі таго, што на зямлі беларускай ідзе вайна добра і зла. Гэта ўспрымалася так метафарычна ці метафізічна, але так прыгожыя словы, сапраўды нешта такое. Але зараз вы кажаце пра тое, што сапраўды можа да вайны такой ужо не метафарычнай дайсці справа. Так. Толькі я хацеў бы паправіць, калі сказаў, можа, сведкамі, то я ўсё ж такі меў на ўвазе, што не столькі сведкамі, але як удзельнікамі. Мы удзельнікі гэтай вайны паміж дабром і злом. Нема так, што хтосьці думае, што можаць у гэтым супрацьстаянні добра і зла адседзецца збоку, паглядзець. Не, кожны з нас ёсць... Беларусаў так заўсёды было. Моя хата з краю. Так было, так у некаторых ёсць. Але гэта, калі хтосьці думае, што ён мог бы адседзецца, то няхай маюць упэўненасць, што ён выбраў бок зла. Таму што дабро заўсёды актыўнае. Дабро не можа адседзецца. Дабро робіць свае справы ў час і не ў час. Заўсёды, пастаянна. Таму немагчыма адседзецца. Але, на жаль, калі сапраўды міжнародная супольнасць, бо мы не дадзём тут рады самі ў Беларусі. Калі міжнародная супольнасць не задасць сабе канкрэтнага пытання, як вырашаць беларускую праблему, яны ніколі не вырашуць праблему мігрантаў, якія стаяць на мяжы з Еўрасаюзам. Каб вырашыць праблему мігрантаў, трэба вырашыць палітычны крызіс у Рэспубліцы Беларусь. Будзе вырашаны гэты крызіс, праблема мігрантаў у Беларусі знікне. Ці хопіць гэтай мудрасці ў міжнароднай супольнасці? Пытанне. Я непапраўны аптыміст.
Я як веруючы чалавек, як веру ў Бога, я ўсё ж таки, калі малітвы свае ўзношу да Бога, я кірую свае вось просьбы не да еўрапалітыку, каб яны выратавалі, да, бо у нас таксама ўжо рэлігійныя дзеячы уже нават не просяць Лукашенко, каб выратаваў там мігрантаў і дапамог, але толькі звяртаюцца, ну, разумеюць, што гэта безрадны чалавек. Яны просяць палітыкаў Еўропы, каб это дапамаглі. Я ўсё ж таки ў першую чаргу звяртаюся да Бога, каб Бог даў нам паратунак. Ну і малюся за Беларусь, каб кожны з нас шукаў паяднанне з Богам. Будзе паяднанне з Богам, будзем людзьмі сумлення, усё на Беларусі у момант памяняецца. І так, як хтосьці казаў, што казачна дзейнічае зло, ну, зло яно не казачнае, гэта як бы страшная казка. Вось так у цудадзейны спосаб будзе дзейнічаць Бог тады, калі мы ўсё ж таки ўзгадаем, што ў нас ёсць сумлення, і мы пакліканыя выбіраць дабро, а адварачвацца ад зла. Ведаеце, вот вся гісторыя зямлі, краінаў, рэлігій паказвае пра тое, што вот колькі не моляцца людзі, не маліліся людзі пра тое, каб Бог даў розуму, там неяк там добрасардэчнасці, ну і чаго там яшчэ чарговаму дыктатару, узурпатару, там кату ці яшчэ што-небудзь, але вот гісторыя сведчыць, што вот как-то пакуль іншыя нейкія чыннікі не спрацуюць, то вот как-то вот не даецца. Не ведаю. Няма адказа на малітвы. Не ведаю, у мяне ёсць. Я прасіў, мне Бог даў. За іншых не магу адказаць. Можа слаба просяць, але гэта не моя праблема. Ну што ж, будзем спадзявацца, што сапраўды ксёндз Вячеслав Барок папросіць так ад сябе і за сябе і за нас, каб да лепшага змянілася сітуацыя ў краіне, што сапраўды Бог прыслухаецца і нешта зменіць без умяшальніцтва іншых сілаў. Я буду прасіць аб гэтым, я малюся, я веру ў Бога. Ну, не ведаю, я как-то больш веру ў тое, што дабро таксама павінна быць з кулакамі. Я не супраць гэтага і не супраць Бога гэтага. Усё правільна. Дзякуй вялікі. Ну што ж, сапраўды не трэба ва ўсёй гэтай сітуацыі пры поглядзе на тое, што адбываецца на межах Беларусі з людзьмі, хай і з іншых краінаў, з іншым там мовай, скурай, колерам, там яшчэ што, губляць сваю чалавечнасць, сваю добрасардэчнасць і казаць, што не наша справа, не наша праблема, самі вінаватыя, сапраўды трэба ўсё ж такі быць больш міласэрднымі. Амен. Хай так будзе. Дзякуй вялікі. Праз 20 хвілінаў у нас у эфіры размова з Сергеем Чалым. Далучайцеся. Вячеслав Барок, Зміцер Лукашук былі з вами зараз у эфіры Еўрарадыё.